Вітаю спадарства. На Белсаце аб'ектыў у студыі Юлія Лабанова. Разам падсумуем галоўныя навіны гэтай нядзелі і сёння ў выданні. Наближаемся до захаду у коштах на бензин. Поставил просто газовое оборудование, и теперь я перестал заморачиваться за 1 копейку. Имею машину, хожу пешком. Італія пад націскам коронавіруса. Закрыццё школаў – гэта захадаперасцярогі. Мы не хочам ствараць панікі. 23 лютага. Свята ці савецкі рудымент? Ніколі. И нават у советский час нет значения. Это праздник, который дает возможность сказать мужчинам хорошие слова. Кожны тыдзень на капейку даражэй. У Беларусі ізноў павысіліся цэны на паліва. Чаму і чаго чакаць, распавядзе Александр Попко. 92-й бензин по рублю 72 копейки за литр, 95-й и диспалива по рублю 82 копейки. Белнафтахим сёлета повысил цены уже 8 раз. Причиной повышения называе снижение курсу рубля. Ёсць і іншая причина. Нафты з России приходить у 4 разы менш и каштуе яна на чвэрць даражэй. Прыбыткі нафтаперапрацоўчых заводаў падаюць, магчыма, нават адмоўнай рэнтабельнасцю, як зараз мы не ведаем, больше няма фінансавых дакументаў, і таму яны хочуць падняць кошты на паліва, але іх спыняюць адміністратыўна, стрымліваюць, прынамсі, адміністратыўна. Стратегію повышать цену палива на 1 копейку улады приняли 2 года тому. У 2018 году цены повышали 28 разов. Летось 27. Ці пачалі автомобилисты ашчаджаць. Поставил просто газовое оборудование, и теперь я перестал заморачиваться за 1 копейку. Имею машину, хожу пешком. Лучше пользуюсь общественным транспортом. Я продал свое авто, потому что переезжаю в Испанию. С пачатку году паліва ўжо падаражэла на 4%. Пры гэтым Нацбанк прагназуе, што да канца года інфляцыя не перавысіць 5%. Кошты на паліва даволі істотна ўплываюць на практычна ўсе тавары і паслугі, якімі мы карыстаемся ў штодзённым абіходзе. Таму што паліва трэба для таго, каб іх вырабіць, паліва трэба для таго, каб іх прывезці ў краму. Пакуль цэны на бензін у нашай краіне значна бліжэйшыя да расійскіх, чымся да украінскіх або заходніх. У Польшчы літр паліва каштуе ў 1,5 разу даражэй. Паводле прагнозаў Станіслава Івашкевіча, у цэнах бензіну мы працягнем даганяць захад без рэзкіх скачкоў, але няспынна. Александр Попко, Белсат. Закрытыя школы, абмежаванне перасоўвання і новыя смерці. У Італіі распаўсюджваецца COVID-19. Лік інфікаваных гвалтоўна перавысіў 100 чалавек. Падрабязней Вітаў Ціўчык. Яшчэ пазаўчора іх было 6. Сёння ўжо 132 чалавекі. На поўначы Італіі пашыраецца COVID-19. 2 асобы памерлі, 1 вылікавалася. Пасля рашэння закрыць універсітэты, думаю, што закрыццё школаў – гэта захадаперасцярогі. Гэта толькі захадаперасцярогі. Мы не хочам ствараць панікі. Улады закрылі ўсе школы ў П'емонте, Эмільі-Раманья, Ламбардыі ды Венеце. У 2 апошніх правінцыях таксама перакрылі дарогі да 11 раёнаў, у якіх жыве 50 тысячаў чалавек. Цяпер туды не ўедзеш і адтуль не выедзеш. Гэта добрае рашэнне, бо калі б мы не перакрылі дарог, мы б маглі перамяшчацца ў іншыя мясцовасці і, верагодна, распаўсюдзіць вірус. Каля аптэкаў і крамаў чэргі. У Ламбардыі адмененыя ўсе культурніцкія і рэлігійныя імпрэзы. У Венецыі скасавалі традыцыйны карнавал. Пагроза распаўсюду вірусу дабралася і да футбольных стадыёнаў. Перанесеныя дзясяткі матчаў, у тым ліку 4 матчы серыі А. Падчас паседжання Рады міністраў мы дамовіліся з міністрам спорту, спадаром Спатафорам, што мы адмяняем усе спартовыя імпрэзы, запланаваныя на заўтра ў рэгіёнах Венета і Ламбардыя. Прэм'ер Італіі дадаў, што пакуль няма перадумоваў да прыпынення дзеяння шэнгенскай дамовы і абмежавання свабоды перамяшчэння на міжнародным узроўні. Суседзі Італіі яшчэ толькі разважаюць над прыняццем рашэнняў. У Аўстрыі вельмі сур'ёзна ставіцца да сітуацыі ў Італіі. Падчас такога крызісу асноўнае рашэнне прымае Міністэрства аховы здароўя, а паліцыя забяспечыць усё выкананне ўсіх неабходных захадаў, у выпадку чаго з ужываннем сілы. Калі зачыняць мяжу ў сувязі з гэтую небяспечную
крытычную сітуацыю і ўводзіць кантроль. Паўстае пытанне, як гэта зрабіць, якія правяранні ладзіць, звязаныя са станам здароўя, падобныя, напрыклад, як у аэрапортах. Агулам у свеце COVID-19 закрануў амаль 79 тысячаў чалавек, з чаго ледзьве не 2,5 тысячы памерлі, а 23 тысячы вылікаваліся. Між тым, пра новыя 15 выпадкаў заражэння сёння паведамілі ў Іране. Усяго ў гэтай краіне афіцыйна налічылі 43 асобы, інфікаваныя COVID-19. З іх 8 чалавек памерлі. Вітаўт Ціўчык, Белсат. Адныя прыйшлі, каб ушанаваць ахвяраў забойстваў, іншыя, у тым ліку тых, хто да гэтых забойстваў спрычыніўся. Сёння ў польскай гайноўцы маліліся і ўзгадвалі 79 праваслаўных беларусаў, сярод якіх жанчыны і дзеці, што сталіся ахвярамі рэйду атраду польскага антыкамуністычнага супраціву Раўмуальда Райса-Бурага. Знічы памяці запалілі польскія дэпутаты, у тым ліку віцэ-маршалак Сенату. У той жа час сёння ў гайноўцы зладзілі 5-й марш памяці выклятых жаўнераў, на якім сярод іншага неслі плакаты з надпісамі «Рамуальд Райс-Буры, наш герой». У шэсці ўзяла ўдзел каля 150 чалавек. Днямі пратэст супраць правядзення маршу выказала рада гораду Гайнаўка і МЗС Беларусі. У 2005 годзе Інстытут нацыянальнай памяці Польшчы сцвердзіў, што дзеянні атраду Рамуальда Райса-Бурага мелі прыкметы генацыду. Пазалетась у апошнюю нядзелю зімы берасцейцы упершыню выйшлі на галоўную плошчу гораду пакарміць галубоў. Самай доўгатэрміновай акцыяй у гісторыі Беларусі пратэсту супраць акумулятарнага заводу 2 гады. На юбілейнае кармленне птушак выйшла больш за 120 чалавек. Алесь Ляўчук працягне. Ужо 2 гады кожную нядзелю сюды на плошчу Леніна ў Берасці прыходзяць праціўнікі заводу акумулятарных батарэяў. Яны патрабуюць поўнага закрыцця прадпрыемства. Будаўніцтва заводу iPower пачалося ў канцы 2017 года у свабоднай эканамічнай зоне Берасці. Людзі пачалі змагацца супраць будоўлі патэнцыйна небяспечнага прадпрыемства. Сабралі амаль 40 000 подпісаў на імя кіраўніка краіны. Але так і засталіся непачутыя. Тады блогер Александр Кабанов прапанаваў выходзіць на плошчу. Обсуждать проблемы, обсуждать, допустим, там, что хорошее происходит, обсуждать цены, обсуждать ЖКХ, кормить голубей, общаться с людьми. Мы имеем на это полное право. Але ўлады прытрымліваліся іншай думкі. Праціўнікі заводу адчулі на сабе, што такое беларуская дзяржаўная рэпрэсіўная машына. Ціск на актывістаў да іхнай сем'і, звальненне з працы, затрыманне, штрафы і сотні. Але гэта не спыніла берасцейцаў, а ўлады мусілі даць задні ход. На мой взгляд, просто увидели, что это ничего, во-первых, не дает. А во-вторых, чем больше были репрессии, чем больше людей выходило на площадь. То есть люди не испугались абсолютно, люди дали понять, что абсолютно эти репрессии им не страшны, абсолютно. Ну и к тому времени уже стали известны некоторые результаты работы этого завода, которые ужаснули всех, чиновников тоже. Пасля 1,5 года змагання кіраўнік Берасцейскай вобласці Анатоль Ліс прыпыніў працу акумулятарнага заводу. Мы добились того, что строительство завода приостановлено, он не введен в эксплуатацию. И это самый главный момент. На наши требования власти обратили внимание. Завод законсервирован, но тем не менее он окончательно не закрыт. iPower робіць усё магчымае, каб атрымаць магчымасць працаваць. Але галоўнае, кажуць актывісты, у Берасці за гэты час сфарміравалась грамадзянская супольнасць, якая можа аказваць рэальны супраціў. Самое главное, изменилось сознание людей. И благодаря всей группе по имени Брещане завод не работает. То есть пробуждается сознание людей, что они управляют страной и всячески этому способствуют. И мы в том числе помогаем власти разобраться в ее проблемах. Цяпер каля заводу ціха. Праводзіцца кансервацыя аб'екту. 2 гады таму акумулятарны завод актыўна будаваўся. Цяпер ён не працуе, а праціўнікі прадпрыемства спадзяюцца, што шкодная на іх думку вытворчасць не запрацуе ніколі. Алесь Ляўчук, Белсат. У Магілёве прайшла беларуская дыктоўка, прымеркаваная да міжнароднага дня роднай мовы. У якасці тэксту абралі датычны Магілёва ўрывак з аповесці Владзіміра Караткевіча «Сівая легенда». Праверыць сваю пісьменнасць і адчуць прыгажосць беларускага слова прыйшлі каля 60 чалавек. Вельмі захапляюся беларускай мовай і з'яўляюся прыхільнікам яе. Таму вельмі паважаю такія зборы.
І вирішила паспрабаваць напісаць, каб выявіць, якія сілы ў мяне ёсць. Успомніць тое, што калісьці вывучала, таму што у паўсядзённым жыцці не зусім заўсёды удаецца так паўдзельнічаць. Навучаюся ў профільным класе па беларускай мове, адзіным па ўсёй Магілёўскай вобласці. Вось, адзнак у мяне 8 па беларускай мове. Люблю сваю мову, шмат хто її ганьбіць, і я хочу її підтримати. Людзі неабыякавыя да мовы, і заўсёды это ёсць нагода нейкія стасункі наладзіць, сустрэцца, і это як своеасаблівы клуб такі. Дзень абаронцаў айчыны адзначаюць у Беларусі. Нашая краіна адна з 4 постсавецкіх, дзе 23 лютага святкуюць афіцыйна. Александр Лукашенко паводле традыцыі павіншаваў вайскоўцаў і простых беларусаў і згадаў 75годдзе вялікай перамогі. Аднак адкуль узнікла гэтае свята і ці мае яно дачыненне да незалежнай Беларусі, высвятляла Анастасія Русецкая. Міжнародны мужчынскі дзень у календары прыпадае на 19 лістапада. Аднак у Беларусі галоўным святам мужчын па-ранейшаму лічыцца 23 лютага. І віншуюць у гэты дзень не толькі дзейных абаронцаў айчыны, але і патэнцыйных. Ці адзначаеце дзень абаронцаў айчыны і чаму, мы запыталіся ў жыхароў Менску. Не люблю адзначаць, але ж прыходзіцца. Чаму? Каб супраць грамадства несці. Это праздник, который дает возможность сказать мужчинам хорошие слова. Да, потому что это наша надежда, опора, защита. Ну как, военные, это ж они нас и защитили, и вообще война была такая. Армия – это самое главное в государстве. У меня есть отец и брат, и поэтому дарим им подарки, и семьей собираемся и отмечаем. Ніколі. І нават у савецкі час не адзначаў. 23 лютага 1918 года Чырвоная гвардыя атрымала першыя перамогі пад Псковам і Нарвай над войскамі кайзераўскай Нямецчыны. Гэтак напісана шмат у якіх гістарычных крыніцах. На самой справе гэта чыста ідэалагічны бальшавіцкі кантэкст. Ім трэба было падняць значэнне чырвонай арміі. Яны прыдумалі дзень, прыдумалі уяўную падзею, што там нібы чырвоная гвардія яшчэ не армія дала бой гэтым немцам. На самой справе ніякіх значных бітваў на гэты дзень няма. Той факт, што вельмі шмат беларусаў лічаць 23 лютага днём абаронцы айчыны, выклікае крыўду, кажа гісторык, і прапаноўвае альтэрнатыўную дату. Вельмі пасуе да гэтага свята дзень 27 лістапада, пачатак слуцкага збройнага чыну. Тут усё згаджаецца. І ідэалагічна, і веліч подзвіга. І людзі змагаліся за сваю зямлю. І ніхто іх не гнаў, ніхто іх не мабілізоўваў. Это добраахвотнікі, это беларускія мужчыны, которые пашлі бараніць сваю айчыну. Каб увесці новую дату ў свядомасць і ўжытак грамадства, на думку адмыслоўцы, дастаткова 27 лістапада зрабіць святочным днём. Анастасія Русецкая, Белсат. Своеасабліва адзначыць 23 лютага вырашылі аматары загартоўвання ў Менску. Клуб «Маржы» сталіцы зладзіў масавы заплыў на Цнянскім вадасховішчы. Акунуцца адважыліся больш за 100 асобаў і не толькі мужчыны. Мужики еще остались, которые идут в холодную воду и не боятся ее. Если бы люди не получали от этого удовольствие и радость, столько людей бы не собралось здесь сегодня. Кайф, ребята, присоединяйтесь. Это неописуемое впечатление. Вы видите полное жизни лицо, эмоций. Ура! Да, холодно, но что делать? Мы будем закаляться, станем сильными. Огонь, огонь! Только положительные эмоции.
Вот. Желаю всем, рекомендую. Хочу поздравить также всех настоящих мужчин с праздником. Всех благ. Счастливо. Прыняць на сябе суворыя ўмовы надвор'я давядзецца не толькі аматарам халоднай вады, але і ўсім нам. Заўтра сіноптыкі абвяшчаюць аранжавы ўзровень небяспекі з прычыны моцнага ветру. Падрабязней пра надвор'е вы даведаецеся з нашай мапы ўжо праз імгненне. Шукайце больш інфармацыі таксама на нашым сайце belsat.eu. Да сустрэчаў!